Прывітанне, рады вітаць вас сёння 31 снежня напярэда дні свята. Дарэчы, выкраньваюць задумваліся пра паходжанне слова свята. Мне, напрыклад, стало цікава і я традыцыйна звярнуся да нашага спецыяліста ў галіне мовазнаўства, але Нааніем. Слова свята вядоммае кожнаму беларусу і кожны яго шануе. І, пэўна, не трэба быць вядомым мовазнаўцам ці філолагам для таго, каб суаднісці яго са словом святай першапачаткова відаць слова свята яно як было азначэннем прыметнікам якое спалучалася з іншымі словамі Су ж слова свята вяддомае яшчэ са старабеласкай мовы правдаўда не ў такой форме але ў розных іншых аднакарэнных словах святая святые святая святых і так далей В вельмі прыемна адчуваць увагу з боку сяброў і родных якія на святы досылаюць паштоўкі з віншаваннямі. Слов віншаванне абазначае ўслаўленне каго-небуд у гонар какой-небудзь урачыстай падзеі або свята. У старабеларусскай мове у пісьмовых помніках, зафіксаваных у 16 стагодці слова віншаванне абазначала, акрамя ўсяго іншага яшчэ і пажаданне наказ запаведу. Зразумела, што слова ўтварылася ад дзея слова віншаваць. Б беларуская лекксема віншаваць мае сваім запазычаннем, скую элекему віншоваць якая в сваю чаргу утварылася з нямецкай мовы Юньшан. на свят я люблю рабіць подарункі гэта мне падабаецца больш чым атрымліваць іх спадзяюся такі сюрпрыз будзе даспадобу маёй пляменніцы слова подарунок вядомая таксама у давнейшых часоў яно зафіксавана ў пісьмовай мове 16 стагоддзя у старойбе беларускай мове. Але ёсць яшчэ словы, якія ўзыходзяць да праславянскай эпохі, словы, якія ўжываюцца ў розных іншых мовах. Гэта слово дар. І мы ведаем такія спалучэнні слов як бацькаў дар, Боже дар, ну і іншыя падобныя. Але пасля з развіццём словы пачыналі набываць. Новае значэнне ад іх пачыналі рацца іншае значэнне. дзесьці слова ёсць дарунак. В а у польскай моеторыылася слова падарунок. Паважаныя гледачы, рады быў сустрэцца з вами сёння і подзяліцца цікавай інфармацыяй. Сустэнемся ў наступным 2010 годзе. Хачу пажадаць вам шчасця, здароўя, добрабыту. Убачымся.